Ёсць пад Клімавічамі малавядомы маёнтак Красавіча. У народзе пра яго кажуць французскі маёнтак. Паводле пісьмовых крыніц, маёнтак вядомы яшчэ з 17 стагоддзя. Аднак дакладна невядома, якому шляхецкаму роду ён належаў у той час. З літоўскіх архіўных звестак вынікае, што да 1872 года у Красавічах існаваў касцёл Успення Найсвяцейшай Дзевы Марыі. У якім стане ён знаходзіўся на момант апошняга упамінання, невядома. Таксама няма звестак, ці быў касцёл драўляным ці мураваным. Што ж нам дае гэтая інфармацыя? Яна сведчыць, што маёнтак відавочна належаў каталіцкаму літвінскаму шляхецкаму роду. Пасля апошняга ўпамінання касцёла у канцы 19 стагоддзя маёнткам валодаў барон Сігізмунд Фіцінгоф. Род Фіцінгофаў быў вядомы сярод нямецкай арыстакратыі на службе расійскай імперыі. Аднак адсачыць дакладную генеалогію і час з'яўлення іх у Беларусі пакуль не ўдалося. Сам барон рэдка наведваўся ў Красавічы. Кіраванне маёнткам фактычна ажыццяўляў пан Камінскі, таму мясцовыя лічылі яго сапраўдным гаспадаром. Карл Карлавіч Камінскі валодаў таксама маёнткам Ціманава паблізу Клімавіча. Ён быў лекарам па адукацыі, арганізаваў у сваім маёнтку бясплатны амбулаторны прыём, ініцыяваў адкрыццё навучальных устаноў у Клімавічах. Акрамя таго, менавіта ён правёў першыя раскопкі 2 курганоў з курганнага могілка дзесьці пад Шумячамі. Але атрымаць дакладную інфармацыю пра гэтыя раскопкі нам пакуль не ўдалося.